Артефакты неаспрэчныя, а таму дакладныя прыкметы свайго часу. І разам з тым таямнічыя, бо служаць для нас своеасаблівым пропускам у свет мінулага. Нават самая нязначная, на першы погляд, знаходка можа ўтойваць у сабе неацэнную гістарычную інфармацыю. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вами Алена Даміева. Аб'ект сённяшняга даследавання – рыцарскія даспехі з Мсціслаўля. Гісторыка-культурная каштоўнасць нацыянальнага і сусветнага значэння ледзь не стала трафеем чорных капальнікаў. Як даспехі трапілі да навукоўцаў? Без скажэння праўды. У дэталях далей. Унікальныя даспехі з археалагічных раскопак горада Мсціслаўля. Знойдзены на дне ракі Віхра летам 2013 года. Асноўная частка баявога камплекта выраблена ў заходняй Еўропе ў канцы 15-га, пачатку 16-га стагоддзяў. Шалом і дэталі даспехаў, нагруднік, наспіннік, рукавіца адрэстаўрыраваны. Экспануецца ў музеі гісторыі Магілёва. Журналісту ў сваёй працы нярэдка даводзіцца браць на сябе функцыі гэткага прыватнага дэтэктыва. Спачатку збіраеш факты і сістэматызуеш інфармацыю. Таму пачнем з кароткага экскурсу ў гісторыю і паспрабуем аднавіць падзеі той самай бітвы над рэчкай Віхра. Кропка адліку 4 лістапада 1501 года. У канцы 15-га, пачатку 16-га стагоддзяў землі Вялікага княства Літоўскага сталі арэнай упартай барацьбы з маскоўскай дзяржавай. 4 лістапада 1501 года пад сценамі старажытнага Мсціслаўля галоўныя сілы абедзвюх дзяржаў сышліся ў крывавай сечы. На гэты раз бітва скончылася для ВКЛ паразай. Аднак старадаўні замак так і не быў захоплены ворагам. Аповед пра бітву ў летапісу ілюструецца мініяцюрай. Звярніце ўвагу, на пярэднім плане воін у панцыры і ў адкрытым шаломе тыпу салат. Магчыма, гэта і ёсць наш ужо паранены рыцар. Упершыню ў Беларусі, уласна кажучы, з месца, дзе загінуў сам воін, падняты цэлы яго даспешны касцюм. Увесь, разам з паддаспешнікам, з рэшткамі паддаспешніка, з рэшткамі яго вопраткі. Такі комплекс знаходак больш невядомы ў гісторыі Беларусі. Ну і наогул у еўрапейскім маштабе гэта вельмі рэдкая знаходка. Панцыр гэта называецца Кастанбруст. Гэта нямецкі панцыр. Ён быў надзвычай папулярны па ўсёй цэнтральнай Еўропе. Менавіта ў 15 стагоддзі. Ужо ў 16 стагоддзі тых панцыраў практычна не было. А унікальнасць таго, што гэта трэці ў свеце такі панцыр, які ацалеў. Ёсць яшчэ две такія знаходкі. Адна ў Метраполітэн-музеум у Нью-Йорку, другая ў Вене, трэця ў Магілёўскай ратушы. На этом все тыя панцыры заскончваюцца. Выявілі унікальны сталёвы скарб, на жаль, не навукоўцы. Аматары даўніны, чорныя капальнікі ў гэтай гісторыі апынуліся на крок наперадзе. У выніку наш рыцар застаўся не толькі без зброі, але і без кашалька. А вось вандалы, я так разумею, свае кішэні добра такі папоўнілі. Але пра ўсё па парадку. У 2013 годзе адзін музейны супрацоўнік з горада Мсціслава з нейкіх сваіх унутраных прычын вырашыў патэлефанаваць Ігорю Александровичу Марзулюку, каб пахвастацца, што ў нас у Мсціславе знойдзены такі цікавы прадмет. Нібыта нейкія чорныя, не капацелі, а ныряльшчыкі на дне ракі Віхра знайшлі нейкія жалезякі, выкінулі іх на бераг, і яны з'яўляюцца рыцарскімі даспехамі. І гэта все захоўваецца ў нейкага там сердавольнага мясцовага хлопчыка, які іх падабраў пасля вось таго, як яны былі варварски выкінутыя на бераг. Черные копатели сами по себе люди, конечно, в археологических кругах непочтенные. Одна из разновидностей мародерства. Только классический мародер там снимает с убитого человека, еще может не остывшего, что-то ценное. Ну а здесь как бы уже скелет не предъявит ничего, вот и так далее. У справу уступае наш авантурыст і талісман на нейкім этапе Андрей Радков. Тады на той момант студэнт гістфака БДУ едзе ў Мсціслаў да гэтых хлопцаў і пачынае іх проста угаварваць. Пакажыце, дзе вы знайшлі гэтага рыцаря. Што з касцямі? Косці мы закапалі, кажуць яны. Андрей гэтыя косці выкопвае, знаходзіць іх, дастае і з сабой захоўвае іх у сваім заплечніку. Вось гэта самае галоўнае, што ён зрабіў. Рэшткі гэтага рыцара, яны не былі страчаныя назаўсёды, яны захаваліся дзякуючы вось гэтаму ўчынку. Андрейка не быў бы самім сабой, калі б ён не пачаў далей як бы іх раскручваць.
І ён гэтых хлопцаў стаў палохаць. Я супрацоўнік КДБ, кажа, я супрацоўнічаю са спецслужбамі. Зараз, значыць, сюды прыедуць розныя людзі, вас закрыюць, калі вы не скажаце мне, значыць, выклікаў агонь на сябе. Пасля таго, як яны ад яго неяк все-такі уцяклі, адстаў он ад них, ён стаў хадзіць па Мсціславу, адчуваючы, што за ім сочаць. Зараз прыйдуць яго тут грохнуць за тое, што ён іх раскрывае ананімнасць. З гэтым заплечнікам, з касцямі, напітым касцямі, з папуткай ён едзе ў Магілёў, і гэта ўжо, уласна кажучы, парэшткі захоўваюцца тут у нас у музеі. Яны потым это все валілі на москвичей, што, маўляў, з Москвы людзі прыехалі, што ў іх там быў ахалот. Потым все это аказалось хлуснёй, неправдай, все это рабілі мясцовыя людзі, значыць, і яны выявілі першымі парэшткі гэтага ваякі. Што яны вывалаклі адразу? Яны выцягнулі панцыр, меч прададзены в Россию, меча няма ў калекцыі. Ёсць толькі фотаздымак. І на поясе у воіна быў яшчэ скураны кашэль з талерамі. В прыватнай калекцыі ў Магілёве прададзены гэтыя талеры, гэты кашэль. Пра гэта навукоўцы даведаюцца пазней. Рыцарскі панцыр таксама мог прайсці міма навукі. Рэакцыя навукоўца была амаль імгненнай. Праз 4 гадзіны Ігар Марзалюк з археалагічным дэсантам, студэнтамі і супрацоўнікамі Магілёўскага дзяржаўнага універсітэта, дайверамі мінскага клуба «Марскі Пегас» высадзіліся ў Мсціслаўлі, і праца закіпела. Улада забяспечыла ўсе неабходныя умовы для таго, каб работы шлі бесперабойна на працягу сутак. Даспех мне аддалі, то есть я там без ляманта і гвалту яго забраў. А чаму забраў? Чалавек спрабаваў яго прадаць. Вот кірасу, самы панцыр мы забралі. А што мы знайшлі? Шлем, который вы бачыце, шмат фрагментаў кальчужнага палатна, якія паходзілі адтуль. Мы калі накавырялі его, што называецца так, то мы там дно расчысцілі, зачысцілі і адпампоўвалі. Нават машынку Пабеды знайшлі з ключиком. Явно дзіцяці якого-нибудь мсціслаўскага начальника пасля вайны належала, потом там утапілася. Лагічнае пытанне, чаму чорныя капальнікі, паляўнічыя за рарытэтамі, не ўзялі рыцарскі даспех? Не хапіла сіл? Альбо вырашылі пакінуць каштоўную знаходку навуцы? Адказ банальны. Панцыр патрабаваў рэстаўрацыі, значыць, велізарных грашовых укладанняў. Ачыстка, кансервацыя і нават рэканструкцыя рыцарскіх даспехаў былі праведзеныя. Калі знаёмішся з архіўнымі здымкамі ўсіх гэтых працэсаў, разумееш, чаму рарытэт быў папросту выкінуты. Справа гэта доўгая і крапатлівая. Артефакт, як і чалавек, з часам набывае свае хваробы. Лячэбных працэдур у арсенале рэстаўратараў дастаткова, аднак за некаторымі таблеткамі, хімічнымі рэактывамі трэба было ехаць за мяжу. Получается 500 лет, и за это время весь песок, который попадал, он смешался с окислями металла и получился такой уже как камень. Ну, вот сейчас попробуем просто расчищать, и вот оно начинает. То, что уже размягчилось, уже можно снимать. После очистки максимальной, сколько удастся расчистить, надо будет слабые места закрепить. Уже, скорее всего, наверное, будем поролоид использовать, то есть пропитывать. Чтобы можно было расчистить хрупкую поверхность, ее сначала пропитывают, а потом очищают, потому что так она просто рассыпается. Со шлемом проблемы, потому что местами он вообще сыпется. Вот он с этой стороны, эти фрагменты отсутствуют, то есть они высыпались еще, похоже, или в реке. Слабое, пришлось его закреплять. И что интересно, вот при расчистке появляются вот такие вот пятнышки меди. То есть это, похоже, кузнечная сварка, бралась медь, флюс, и вот эти места все пропаивались. Глядзіце далей. Якім чынам у рыцара з'явіўся бургундскі шлем, нагруднік Кастенбруст і максіміліянаўская задняя стенка кірасы? Ён іх купіў, выменяў ці зняў загінулага ваяра. Чаму арсенал нагадвае сапраўдны сталёвы вінегрэт? Хто дапрацоўваў шалом і дадаў яму незвычайную дэталь, так званы хвост амара. Розныя па стылі рэчы, прыкмета спешкі ці маркер матэрыяльнага становішча. Унікальны рыцарскі даспех воіна Вялікага княства Літоўскага. Шалом, тып салат.
Дадзеная катэгорыя рыцарскай абароны ўзнікла ў Італіі на пачатку 15 стагоддзя і ў дальнейшым распаўсюдзілася па ўсёй заходняй і цэнтральнай Еўропе. Знаходка мае нетыповы элемент, так званы хвост тыпа амара. Шалом удасканалены, хутчэй за ўсё ў ходзе эксплуатацыі. Металічныя пласціны прымацаваны неахайна, магчыма кавалём неспрактыкаваным у працы з вайсковым рыштункам. Нагруднік і наспіннік даспехаў не супадаюць. Складваецца ўражанне, што гэта не цэльная кіраса. Усе артэфакты, уключна са шпорай, пальчаткай і вялікай колькасцю абломкаў кальчугі, сёння можна ўбачыць у музеі гісторыі Магілёва. Кастенбрюст у перакладзе гэта грудзі качкі. Паколькі, як падобна качцы, ён мае такую рабрыну пасярэдзіне, гэты даспех атрымаў такую назву, і яго характэрнай рысай была наяўнасць металічнай спадніцы, складанай, але у канкрэтна нашага рыцара такой спадніцы не было. Ну, напэўна, як лішняя канструкцыя проста была не запатрабаваная. Шлемаў такіх няма больш нідзе. Это адзіны ацалелы, не ў фрагментах, а цалкам шлем з такім доўгім хвастом, шлем бургундскага тыпу, так званы бургуньён. Іх было шмат і розных. От в Бургундыі любілі рабіць такія шлемы. Форма гэтага шлема, она выклікае ў нас здзіўленне. Калі мы, напрыклад, паспрабуем самкнуць рысу вось гэтага абадка, гэтага шлема, да, то яна не супадае. Левая частка гэтага шлема ідзе ўверх, правая ідзе прама. Некім такім вот выступам, як быццам бы яго тут было яшчэ 4 глаза. Рыцар у нас атрымаўся зборны, але нічога не зробіш, і такія былі па тым часе рыцары, якія, не шкадуючы сябе, аддавалі з радзіму свае жыцці. Як патрапілі гэтыя даспехі да ўдзельніка бітвы? Яны маглі быць набытыя ў майстроў-збройнікаў ці быць ваенным трафеем. А можа, наш рыцар быў нашчадкам бургундскага воіна, які пакінуў калісьці родныя мясціны, напрыклад, пасля апошняга бою войскаў Карла Смелага. Потым продак нашага ваяра ажаніўся з мясцовым мсціслаўскай прыгажуняй і захаваў даспехі на добрую памяць. Чым не версія? Юрый Семёнович Мсціслаўскі, які вельмі шмат зарабіў для ўмацавання Мсціслава. У яго жылах бурапеніла кроў двух самых магутных дынастый ўсходняй Европы. Па бацьку, па тату, ён быў Гедымінавічам. Яго бацька Семён Лунгвен, праваслаўны мсціслаўскі удзельны князь, быў жанаты на дачцы Дмітрыя Данскога. Вот ён з невялічкай аховай в складзе 50 чалавек паехаў у Вельснак, паехаў за Бранденбург. Ці ў Бургундіі, ці бліжэй, ці далей. Но вот яны прыкупілі на весь Мсціслаўскі замак, сколькі грошай хапіла тых даспешных набораў, сабе купілі. І прывезлі іх. І яны потым выкарыстоўваліся на працягу амаль 70 год. Але мы павінны з вами ўлічваць, што, канешне ж, магчымыя іншыя лёсы гэтых дэталяў, гэтага ўзбраення. Яшчэ адзін вельмі істотны нюанс. Вот якраз в эпоху Карла Смелага была распаўсюджана мода на чырненне даспеха. І чырнённыя панцыры вельможы бургундскія насілі проста нават пры дварэ парадны аксесуар. То есть яны маглі не упаковвацца цалкам як на бітву, но чырнённы панцыр такого кшталта маглі насіць, што называецца, парадна-выхадной, такі цырыманіяльны нюанс быў. Тут вельмі важна, што наш панцыр чырнёны. Вельмі прыгожыя былі латунныя зашпількі, то есть яны глядзеліся як залатыя. Асобныя кольцы даспешныя былі нібыта пазалочаны. Шмат ускосных прыкметаў паказвае якраз на вырабу Бургундіі. Пярэдняя пласціна кірасы і задняя пласціна кірасы не супадаюць адна з другой. Калі іх скласці разам, то можна будзе пабачыць, што спінкі адной шырэйшыя, чым спінкі другой. Гэта значыць, што гэтыя две пласціны яны з розных камплектаў. А зноў жа гэта значыць, што чалавек павінен быў выкарыстоўваць нейкія бэушныя прадметы, падганяць пад сваю спецыфіку, пад свае стандарты фігуры. Аналіз даспеха, вывучэнне даспеха, вывучэнне шлема паказалі, што ён самае познее быў зроблены недзе ў сярэдзіне 15 стагоддзя. То есть гэты даспех насіла 2 пакалення. Глядзіце далей. Якую сацыяльную ролю выконваў уладальнік даспехаў? Чаму падчас бою ён апынуўся ў самым пекле? Мужнасць альбо нізкі статус? Як загінуў уладальнік артефакта? Мог зборны камплект стаць прычынай смерці? Ці закаваны ў жалеза воін стаў ахвярай забітага пад ім каня? У
Унікальныя даспехі з археалагічных раскопак горада Мсціслаўля. Знойдзены на дне ракі Віхра летам 2013 года. Асноўная частка баявога камплекта выраблена ў заходняй Еўропе ў канцы 15-га, пачатку 16-га стагоддзяў. Шалом і дэталі даспехаў, нагруднік, наспіннік і рукавіца адрэстаўрыраваны. Экспануецца ў музеі гісторыі Магілёва. Нагадаю, парэшткі ваяра ВКЛ былі знойдзены чорнымі капальнікамі. Яны бесцырымонна вытраслі косткі з кірасы і закапалі іх каля Віхры ў Мсціслаўлі. Нашы навукоўцы знайшлі гэтае месца. Пасля паўторнай эксгумацыі парэшткі рыцара былі перададзены ў музей гісторыі горада Магілёва. Гэта гісторыя, яна выцягвае нервы, яна выцягвае з чалавека нейкія эмоцыі і складана перадаць, вось, што адчуваеш, калі у цябе ў кабінеце ляжаць рэшткі гэтага рыцара. Прычым яны ў мне ляжалі вось да гэтага перазахавання 10 каля года. Ты пастаянна працуеш і разумееш, што гэты чалавек вось канкрэтна 500 гадоў таму, ў 1501 годзе выйшаў у свой апошні бой. І там ён знайшоў сваю смерць, лёг тут вось на гэтай зямлі. Якім быў гэты чалавек? Рост, вага, целасклад? Колькі хоць прыблізна было яму гадоў? Як ён атрымаў рыцарства? Ва ўзнагароду за смеласць і адвагу або па статусу свайго нараджэння апынуўся на вышыні рыцарскай культуры? Пытанняў шмат. Паспрабуем знайсці адказы на іх. Трэба улічваць, што людзі, которые станавіліся рыцарамі, яны рыхтаваліся да гэтага самага нараджэння. У яго былі пастаянныя і жорсткія трэніроўкі, пастаянная рызыка для жыцця, у тым ліку падчас паляванняў, падчас паядынкаў, трэніровачных альбо рэальных паядынкаў. І гэта, адпаведна, аддавала свой адбітак на яго целаскладзе. Целасклад быў, безумоўна, такі паджары, сухаваты, потому што падарожжы, пастаянныя паходы, яны не даюць чалавеку магчымасць там неяк асабліва раскабанить. Это не какое-то худосочное существо, как на некоторых современных рыцарских реконструкциях, скажем так, исторических, которым меч управляет, который этот меч тащит за собой, а потом, путем титанических усилий роняет его на своего визави. Это был человек очень физически развитый, в любом случае, по-другому просто быть не может, который этим мечом должен был им орудовать, как зубочисткой. Навряд ли возраст превышал 30. Это крайняя планка. Тут мы можем фантазировать, но мы просто не выучали костяк. По костяку можно было докладно продатовать возраст, болячки. Все можно по костяку сказать. Выжыванне на полі боя, а выжывалі часцей за ўсё толькі тыя, хто быў альбо паспяховы, альбо неверагодны везунчык, альбо хто становіўся статусам вышэй. Па цяперашніх мерках рыцары таго часу былі невысокага росту 160-164 сантыметры. Так выглядаюць нашы сучасныя падлеткі 13-15 гадоў. Насуперак распаўсюджанай думцы, баявыя даспехі рыцара канца 15-га, пачатку 16-га стагоддзяў не былі вельмі цяжкімі. Гэта міф. Даспехі важылі прыкладна столькі ж, колькі экіпіроўка цяперашняга салдата-спецназаўца – 15-20 кілаграмаў. Па-сапраўднаму грувасткімі былі толькі турнірныя даспехі, але ў іх, як вядома, не ваявалі. Якім быў маёмасны цэнз уладальніка даспехаў? Чаму ў момант бою ён апынуўся ў самым пекле? Ці звязана гэта з яго сацыяльнай роляй? С точки зрения военного человека он был хорошо упакован, потому что панцирь, кольчуга и дальше еще стеганая вот эта вот одежда. Под доспехом был такие тканы, подобно на ватолку такую стеганую, так званый дублет. Бедные вояки, как правило, в таких дублетах от Англии и до Великого княжества Литовского выходили на пабаявішча нават без засцерагальнага ўзбраення. Не знойдзена таксама нічога, што б сведчыла пра тое, што ён карыстаўся, напрыклад, арбалетам альбо лукам са стрэламі, такіх дэталяў няма, але дакладна ён быў конным воінам. Гэта ўжо гаворыць пра яго высокі сацыяльны статус, прыналежнасць яго да сацыяльнага слоя рыцараў. Вось тая самая эліта, которая толькі-толькі пачынае фарміравацца на беларускіх землях. Он был не бедным, але он был не самым богатым на самой справе, с уликом того, что доспех подгонялся под молодшего. Если предположить другой вариант, ведь у каждого рыцаря нормального, скажем так, должно было быть несколько комплектов этой, в кавычках, спецодежды. Потому что любой хороший бой, доспехи изрублены, либо же действительно доспехи, особенно импортные, да, производства бургундского, тем более, бог знает откуда, с точки зрения жителей ВКЛ,
Это был дефицит, вот поэтому приходилось как бы вот собирать. Ад чаго загінуў наш ваяр 4 лістапада 1501 года? Нагадаю, бітва была жорсткай і кровапралітнай. Мсціслаўскую крэпасць адстаялі. Але за гэта заплацілі высокую цану. Страты войскаў ВКЛ склалі паводле летапісных звестак амаль 7 тысяч ваяроў. Сярод іх і ўладальнік нашых даспехаў. У гэтай бітве пад Мсціславам загінуў у тым ліку і квет двара Великое княжество Литовское. Там были дворане, не дворане в русском сенсе слова, а менавіта придворные. И значная частка мсціслаўскіх воякаў таксама полегла. Ну и у тым ліку вот гэты воин, прычым, калі мсціслаўскі князь ужо ратаваўся з поля бітвы, ратаваўся уцёкамі, то частка воякаў прикрывала вот это отступление. На шлеме и на доспехах мы не знайшлі конкретно таких месцаў, где можно было сказать, что гэта вось сюды был нанесен апошні смяротны удар. Хутчэй за все, конечно, был збіты з коня. І збіты, напэўна, у такую воду, у такую там болото, у багну, адкуль яго не змаглі просто ўжо выцягнуць, каб забраць у яго гэтыя даспехи и каб забраць яго монеты. Узкая амбразура. Вот примерно вот такая. Если мы с вами посмотрим, да, с нынешним своим лицом на нее, то что мы сразу заметим? Отсутствие периферийного зрения. Человек, как танкист в эпохе Второй мировой, видит конкретно вот так. Як прыняў смерць уладальнік артефакта, невядома. Але ягоныя парэшткі былі выяўленыя ў вадзе. Калі крывавая сеча разгортвалася на мосце, з вялікай верагоднасцю там была цісканіна. І тады ўзнікае некалькі варыянтаў развіцця падзей. Першае. Рыцар і ягоны конь зваліліся ў глыбокую раку жывымі. У выніку пацягнулі адзін аднаго за сабой. Воін мог зачапіцца за стрэмя. Другое. Падчас атакі быў забіты конь. Жывёла ўпала ў раку разам са сваім жалезным гаспадаром. Ваяр патануў. Ёсць і трэці момант. Гіне рыцар. У цісканіне коня выштурхоўваюць у ваду. У выніку мёртвы гаспадар з цяжкімі даспехамі цягне за сабой свайго баявога коня. Там яшчэ рэшткі дубовай пераправы ёсць. Мост гарэў, потым ён рухнуў, абваліўся. І разам з гэтым мастом у вір патрапіў вот гэты воін. З дня гібелі рыцара прайшло больш за 5 стагоддзяў. У апошні шлях уладальніка артефакта праводзілі з належным ушанаваннем і салютам падчас правядзення ў Мсціслаўлі рыцарскага фэсту. Цяпер мы ведаем, кім ён быў, за што загінуў. Гістарычную справядлівасць удалося аднавіць. Але гэтая гісторыя як для нашых навукоўцаў у прыватнасці, так і для грамадства ў цэлым яшчэ не скончылася. Человеку, который гэта все скраў з гэтага пахавання, конечно, як бы чакайце турмы. Вот конкретно вы, вось гэтыя люди, которые скралі. Калі чалавек нейкі набыў гэтую сваю калекцыю, гэта все, ну, прыватная ўласнасць, то мы готовы супрацоўнічаць для того, каб комплект стал цэлым. И место этому комплекту, конечно, музей. Развелось в свое время металлоискателей слишком много, и вот по городам и весям бродят эти кудесники, вот, и выискивают тайны земли, которые она скрывает. Но все дело в том, что профессиональный археолог, он ведь действительно изучает объект. То есть для него нет неценной детали, а для мародера есть. Примерно точно так же, как те люди, которые иногда жульнически, скажем так, да, похищают каким-то образом старинные книги. И потом эта старинная книга у какого-нибудь богатого нувариша просто как подставка под горячее. А профессиональный археограф, он эту книгу оближет, обнюхает, изучит, откомментирует, и она тогда попадает к людям уже в изученном варианте. И она даст гораздо больше, в несколько раз больше, чем даже сама по себе, как источник текста. Самое важное, что гэты набор, самый полный на сегодняшний день набор даспехаў захоўваецца ў музеі. Даследчыкі яго могуць вывучаць. Ён захаваны для навукі. Гэты скарб беларускага народа не страчаны для беларускага народа. Ён застаўся ў дзяржаўнай уласнасці, як это і мусіць быць, таму што усе знаходкі, усё, што знойдзена ў зямлі беларускай, усе матэрыялы археалагічныя, все артефакты археалагічныя, яны по законодаўству беларускаму належаць беларускай дзяржаве. А спробы это продавать на аукцыёнах и вывозить за периметр, это не что іншае, як
подлый, пахабный, нахабный крадеж каштоўнасцяў. І не трэба прыкрывацца ні сваімі калекцыямі, ні яшчэ чым-небудзь. Без скажэння праўды ў дэталях. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае – артефакт.